Анжеліка Крывецкая, вучаніца 9 класа дзяржаўнай установы адукацыі Лаўрынавіцкая дзіцячы сад, сярэдняя школа. Геннадзь Бураўкін. Народ мой, дзякую табе. Народ мой, дзякую табе, што і на міг мне не дазволіў, каб я кагосьці абязволіў, жыў у кагосьці на гарбе, што ў радаслоўную пісаў не гандляроў і прайдзісветаў, а пентагонаў і паэтаў, і штукароў ганчарных спраў. Народ мой, дзякую, што ты великодушно дал мне в руки не алебарды и шчыты, а лемехи и першадруки, что нашептать мне не забыл не грукотню правовых маршаў, а задуменность песен наших, где столькі болю и жальбы. Народ мой, дзякуй, што нідзе мяне балюча не ўпікнулі за твой далёкі век мінулы, за сённяшні мой сіні дзень. І аднаго хачу я ў жыцці, каб ты не паглядзеў з дакорам, каб за мяне ніколі сорам табе душу не засмуціў. Дзякуй.